сказав, ти нават Бога хіба ўжо не баішся, хоць тую ж кару атрымаў, што і ён. Мы слушна церпім за грахі, ён нікому зла не учыніў. Мы слушна церпім за грахі, ён жа нікому зла не учыніў. І ласка Божая ціха сэрца кранула, душу раптам скруха да глыбінь праняла. Грэшнік, які на крыжы задыхаўся, з надзеяй позірк скіраваў на Хрыста. Езу, вспомні пра мяне, калі прыйдзеш у сваё валадарства. Езу, вспомні пра мяне, калі прыйдзеш у сваё валадарства. А сёння мы тым злачынцам падобны, бяссільны бунт часта ў сэрцы кіпіць, але як той, што вісеў праваруч, і мы прызнайма, Божа, слушна цярплю. Езу, вспомні пра мяне, калі прыйдзеш у сваё валадарства. Езу, вспомні пра мяне, калі прыйдзеш у сваё валадарства. Пане, ты бачиш, крыж твой не мінаю. Пане, ты бачиш, до крыжа імкнуся, з болем і скрухай на крыж позіраю, да трона Бога на зямлі мкнуся, з болем і скрухай на крыж позіраю, да трона Бога на зямлі імкнуся. У ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Амен. Пан з вами. І з Духом Твоим. Мы, дорогие, переживаем Великий пост. Это период навертания, очищения души, про щирое покаяние. Иисус Христос дає нам гэты час, каб глыбей зразумець наши слабости, недосканалости, убачыць свае грахи, зрабіць пастановы, працаваць над сваімі недахопамі і з дапамогаю Божай ласки распачаць новае жыццё у святле хрысціянскай веры.
Сённяшняя святая мша, у якой мы ўдзельнічаем, будзе ахвяравана ў інтэнцыі памерлых. Божай міласэрнасці будзем давяраць памерлага Юзафа Сасноўскага ў другую гадавіну пасля яго смерці, таксама памерлага Валерыя Сасноўскага. Перапросім Пана Бога за ўсе нашыя грахі, недасканаласці нашага жыцця, каб мы маглі годна ўдзельнічаць у гэтай найсвяцейшай ахвяры. Спавядаюся Богу Усемагутнаму і вам, браты і сёстры, што зграшыў я вельмі думкаю, словам, учынкам і занядбаннем. Мая віна, мая вельмі вялікая віна. Таму прашу найсвяцейшую заўсёды Панну Марыю, усіх анёлаў і святых, і вас, браты і сёстры, памаліцца за мяне да Пана Бога нашага. Няхай змілуецца над намі Бог Усемагутны, адпусціўшы нам грахі, давядзе нас да жыцця вечнага. Амин. Пане, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Молімся. Усемагутны Боже, праз штогадовае перажыванне Вялікага посту, дай нам глыбей разумець таямніцу Хрыста і годным жыццём імкнуцца да яе спаўнення. Праз Пана нашага Езуса Хрыста, Твайго Сына, які з Табою жыве і валадарыць у еднасці Духа Святога, Бог праз усе векі вечныя. Амин. Читання книги Быття. Пан Бог створив чоловіка з пилу землі і вздихнув у ноздри ягоне подих життя, і став чоловік живой істотой. І посадив Пан Бог сад у Едені на всході, і поселив там чоловіка, якого створив, і виростив Пан Бог з землі усілякое древо, привабне з вигляду і добре для їжі, і древо життя сярод гэтага саду, і древо познання добра і зла. А змей быў найбольш хитрым з усіх палявых звяроў, якіх створив Пан Бог. І сказав змей жанчыны: ці сапраўды, сказав Бог, не есце ніякага дрэва ў раі. Жанчына адказала яму: мы можам есці плады з дрэў саду, але пра плод дрэва, якое ў сярэдзіне раю, Бог сказаў: не ешце яго, не дакранайцеся да яго, каб вам не памерці. І сказаў змей жанчыне: не памрэце, бо ведае Бог, што ў дзень, калі вы пакаштуеце з яго, адкрыюцца вочы вашы, і будзеце як Бог, які ведае дабро і зло. І ўбачыла жанчына, што гэта дрэва добрае для ежы, і што яно прывабнае для вачэй, і пажаданае дрэва для набыцця пазнання. Тады взяла яна плод яго і ела, і дала таксама мужу свайму, і ён ел. І адкрыліся ў іх абоіх вочы, і пазналі яны, што голыя, і сшылі лісты смакоўніцы, і зрабілі сябе павязкі. Гэта Слова
Змилуйся над нами, Пане, бо мы сгрешили. Змилуйся над нами, Пане, бо мы сгрешили. Змилуйся надо мною, Боже, у великой милости Твоей, и в полноте милосердности Твоей знищи беззаконие мое, обмый меня цалком от провинов моих и очисти от греху моего. Змилуйся над нами, Пане, бо мы сгрешили. Бо я ведаю беззаконие мое, и грех мой завжди передо мною. Тобі одному я сгрешил, и зло учинил перед Твоими очима. Змилуйся над нами, Пане, бо мы сгрешили. Чистое сердце створил во мне, Боже, и одновил во мне тривалый дух. Не откинь меня от своего обличия и не позбав меня Духа Твоего Святого. Змилуйся над нами, Пане, бо мы сгрешили. Верни мне радость избавления Твоего и умацуй меня Духом прихильным. Пане, открой мои устны, и в устны мои будут обвещать Твою хвалу. Змилуйся над нами, Пане, бо мы сгрешили. Читання послання святого апостола Павла до римлянам. Браты, як праз одного человека грех вошел в свет, так и праз грех смерть, так и смерть перешла на всех людей, бо все сгрешили. Бо перед законом грех был у свете, але грех не залічваецца, калі нема закону. Аднак смерць валадарыла ад Адама аж да Маісея, нават над тымі, хто не зграшыў падобна праступку Адама, які ёсць вобразам будучага. Але з дарам ласкі не так, як з праступкам. Бо калі из-за проступку одного померли многие, то дякуючи ласцы одного человека, Иисуса Христа, шмат больш ласки Божией и дару сышло щодро на многих. И с гэтым даром не так, як с выником греху одного человека. Бо за один проступок суд для осуджения, а за многие проступки ласка для оправдания. Коли за проступку одного человека смерть запановала праз одного, то шмат больш тыя, якія атрымалі шчодрыя ласкі і дары праведнасці, будуць валадарыць у жыцці, дзякуючы аднаму
Єсусу Христу. Як проступок одного принес усім людям осудження, так і праведність одного принесла життєдавнє оправдання усім людям. Бо як праз непослухмяность одного человека многие стали грешниками, так и праз послухмяность одного многие станут справедливые. Это Слово Божие. Дякуємо Пану Богу. Хвала Тобі, Слово Божие, хвала Тобі, Слово Божие. Не хлебом одним буде жить человек, али кожним словом, что выходит з вуст Божих. Хвала Тобі, Слово Божие. Pan z wami. I z duchem Twoim. Czytanie Świętego Ewangelia powodle Matwieja. Хвала Тобі, Пані. У той час Дух вивів Єзуса в пустиню, каб д'ябол випробовував його. І пасціў ён 40 дзён і 40 начей, і нарэшце згаладаўся. Тады падышоў да яго спакушальнік і сказаў яму: «Калі ты сын Божы, скажы, каб гэтыя камяні сталі хлебам». А ён сказаў у адказ: «Напісана, не хлебам адным будзе жыць чалавек, але кожным словам, што выходзіць з вуснаў Божых». Тады ўзяў яго д'ябал у святы горад, паставіў наверсе святыні і сказаў: «Калі ты сын Божы, кінься ўніз, бо напісана: анёлам сваім загадае наконт цябе і на руках панясуць цябе, каб ты часам не спатыкнуўся аб камень нагою сваёй». Езус сказаў яму: «Напісана таксама: не будзеш выпрабоўваць Пана Бога твайго». Д'ябал зноў узяў яго на вельмі высокую гару і паказаў яму ўсе валадарствы свету і славу іх, кажучы: «Усё гэта дам табе, калі упадзеш і паклонішся мне». Тады сказаў яму Езус: «Адыдзі, сатана, бо напісана: Пану Богу твайму будзеш пакланяцца, і яму аднаму будзеш служыць». Тады д'ябал пакінуў яго, і вось анёлы падышлі і служылі яму. Гэта слова Пана. Дорогие браты и сестры, послухаем пастырскі ліст біскупа нашага Владимира Гуляя на першую нядзелю Великага посту 2026 года. Умилованные у Христе Пану, браты и сестры, дорогие верники нашей диецезы, мы разом з усім касцёлам уступілі ў літургічны перыяд Великага посту. Мы распачалі асаблівы час, які павінен духоўна падрыхтаваць нас да найважнейшых святаў нашай веры, урачыстасці Пасхі Хрыста, значыць пераходу збаўцы праз муку і смерць да хвалы ў васкрашэнне. У Вялікі пост мы запрошаны спыніць бег штодзённасці і задумацца над найважнейшымі справамі, над уласным духоўным жыццём, над станам нашай веры і любові да Бога, над якасцю адносін з нашымі бліжнімі. Сённяшняе першае чытанне кнігі быцця нагадвае нам праўду аб тым, што ўсім нам без выключэння патрабуецца навяртанне. У поўным сімвалаў і метафар аповедзі натхнёны аўтар паказвае нам драму граху першых людзей і яго трагічныя наступствы для ўсяго чалавецтва. Мы бачым Адама і Еву, якіх Пан Бог пасяліў у райскім садзе Эдэне. Там яны маюць усё ў дастатку і цешацца перш за ўсё найвялікшым дарам, станам ласкі, значыць блізкасцю і гармоніяй з Панам Богам.
На жаль, Адам і Ева не змаглі вытрываць у гэтай ласцы. Змей, спакуснік, здолеў пасеяць у іх сэрцах сумнення ў Божай любові і шчырасці да іх. Адам і Ева пачынаюць падазраваць, што Пан Бог штосьці ад іх утойвае і не хоча іх сапраўднага шчасця. Недахоп даверу да Бога вядзе да граху. Адам і Ева насуперак Божаму загаду каштуюць плады з дрэва пазнання дабра і зла і такім чынам страчваюць стан ласкі. Знішчаюць сваю блізкасць з Богам, а замест абяцанага шчасця усведамляюць, што яны голыя. Няцяжка заўважыць, што падобная заканамернасць паўтараецца ў кожнай спакусе, якая вядзе да граху. Найперш спакуснік паказвае чалавеку грэх як нешта добрае, прыцягальнае і карыснае. Потым унушае, што варта парушыць Божы загад, каб стаць сапраўды шчаслівым і вольным. Толькі падаўшыся спакусе, чалавек пераконваецца у вераломстве спакусніка. Цяпер зло паўстае перад ім ва ўсёй жудаснай праўдзе і замест абяцанага шчасця прыносіць горыч расчаравання, пачуццё сораму і жалю. І хоць кожны з нас шмат разоў дасведчыў вераломства сатаны, мы па-ранейшаму слабыя і зноў паддаёмся яго спакусам. Такую духоўную крохкасць мы атрымалі як спадчыну ад нашага прабацькі Адама. Аднак з-за гэтага мы не павінны ўпадаць у смутак ці роспач. Святы апостал Павел у фрагменце паслання да рымлянаў, які чытаецца сёння, дорыць нам святло надзеі, прадстаўляючы Езуса Хрыста як новага Адама. У супрацьлегласць Адаму, які прайграў сваю бітву з сатаной, Пан Езус, новы Адам, здабыў поўню і канчатковую перамогу над ворагам нашага збаўлення, аддаўшы за нас сваё жыццё на дрэве крыжа. Прадказаннем гэтай вялікай перамогі з'яўляецца сцэна спакусы Пана Езуса. Сёння ў Евангеліі мы пачулі, што перад самым пачаткам сваёй публічнай дзейнасці Пан Езус пайшоў у пустыню і там пасціўся на працягу 40 дзён і начэй, а потым рашуча і паспяхова супрацьстаяў спакусам д'ябла. Кожная са спакусаў была пераадоленаю моцай Божага Слова, якое абвяшчае праўдзівую волю нябеснага Айца. Не хлебам адным будзе жыць чалавек, а кожным словам, што выходзіць з вуснаў Божых, адказвае Пан Езус на спакусу ператварыць камень у хлеб. Гэта спакуса матэрыялістычнай ментальнасці, клопату аб задавальненні свайго голаду ў вымярэнні выключна зямным, часовым, голаду грошай, працы, якая добра аплачваецца, усеагульнага прызнання, папулярнасці, узнагародаў, кар'еры. Калі мы паддаёмся гэтай спакусе, то забываем, што матэрыяльныя даброты не даюць і не могуць нам даць сапраўднага жыцця і шчасця. А таксама, што мы ніколі не павінны быць нявольнікамі таго, што павінна нам служыць. Не будзеш выпрабоўваць Пана Бога твайго, адказвае Езус д'яблу, калі той прапануе яму кінуцца ўніз з крыла святыні. Гэта спакуса рэлігійнай, бліскучай, магічнай, такой, якая шукае цудаў, духоўных экстазаў, незвычайных уражанняў, у той жа час адмаўляючыся ад пакутаў, выпрабаванняў і ўсяго цяжкага і незразумелага. Мы паддаёмся гэтай спакусе, калі ў нашай ганарыстасці не ўмеем прыняць Божую волю такой, якая яна ёсць. Самі будуем свае планы, стратэгіі, а ад Пана Бога чакаем выключна спаўнення нашых жаданняў. Пану Богу твайму пакланяйся і яму аднаму служы. Так гучыць адказ Езуса на трэцюю спакусу, калі д'ябал патрабуе пакланіцца яму і абяцае ўзамен усе каралеўствы свету. Гэта спакуса улады, як найвялікшай каштоўнасці ў жыцці. Спакуса навязаць іншым сваю волю, быць вялікім за любы кошт. Спакуса ідалапаклонства, ганарыстасці, самадастатковасці. Паддаючыся гэтай спакусе, чалавек забывае, што толькі Пан Бог з'яўляецца сапраўдным даўцам усялякага дабра, бо дае яго з любові. Калі ж сатана абяцае нам штосьці даць, то толькі для таго, каб нас спакусіць, ашукаць і зняволіць.
Досвед Езуса, калі яго спакушаў сатана, прысутнічае ў нашым жыцці. Вораг нашага збаўлення вераломны і разумны, таму бязлітасна выкарыстоўвае ўсе нашыя слабасці, а таксама цяжкасці і крызісы нашага жыцця, каб звесці нас на дрэнны шлях, адлучыць ад Бога і бліжніх, закрыць нашыя сэрцы на дар Божай любові і прабачэння. Аднак гэта не азначае, што ў такой барацьбе з сатаной мы асуджаны на паразу. Сама па сабе спакуса не з'яўляецца грахом і зусім не павінна весці да граху. Прыклад Езуса вучыць нас, як ставіць Пана Бога на першае месца ў жыцці, як ніколі не ісці на кампраміс са злом і як шукаць Бога ў Божым слове святла, сапраўднай мудрасці і абароны ад спакусаў сатаны. Чым больш мы з'яднаныя з Богам, тым цяжэй спакусніку знайсці доступ да нашага сэрца. Ужо цяпер, у пачатку Вялікага посту, падумаем аб тым, што зрабіць, каб яшчэ больш зблізіцца з Езусам і паглыбіць нашу веру. Папа Леў XIV ў сёлетнім пасланні на Вялікі пост звяртае нашу ўвагу асаблівым чынам на неабходнасць слухаць Божае Слова і практыкаваць устрыманне. Крыжовы шлях навяртання пачынаецца, піша святы Айцец, калі мы дазваляем Божаму Слову дасягнуць нас і прымаем яго ў згодзе духу. Таксама існуе сувязь паміж дарам Божага Слова, прасторай гасціннасці, з якой мы яго сустракаем, і зменамі, якое яно здзяйсняе. Таму слуханне слова ў літургіі выхоўвае нас да больш праўдзівага слухання рэчаіснасці. Сярод многіх галасоў, якія праносяцца праз нашае асабістае і грамадскае жыццё, Святое Пісанне робіць нас здольнымі распазнаваць той заклік, які ўзносіцца з пакутаў і несправядлівасці, каб ён не застаўся без адказу. Закранаючы тэму практыкі посту, папа піша: «Хацеў бы запрасіць вас да вельмі канкрэтнай формы ўстрымання, якая часта недаацэньваецца, а менавіта ўстрымання ад слоў, якія б'юць і раняць нашых бліжніх. Давайце пачнём разбройваць нашую мову, адмаўляючыся ад вострых слоў, паспешных асуджэнняў, зламоўнасці пра тых, хто адсутнічае і не можа абараняцца, а таксама пазбягаючы паклёпаў. Давайце замест гэтага пастараемся вучыцца ўжываць словы і захоўваць ветлівасць у сям'і, сярод сяброў, на працоўных месцах, у сацыяльных сетках, у публічных дэбатах, у сродках масавай інфармацыі, у хрысціянскіх супольнасцях. Тады шматлікія словы нянавісці саступяць месца словам надзеі і міру. Дарагія браты і сёстры, перакананы, што Дух Святы падкажа кожнаму і кожнай з вас, якія пастановы прыняць, каб правесці гэты вялікі пост плённа і добра падрыхтавацца духоўна да велікодных святаў. Падтрымліваю вас сёння сваёй малітвай і пакорна прашу аб малітве за мяне. На пачатак велікапостнага шляху пакаяння і навяртання ўсіх вас, дарагія вернікі, нашай дыяцэзы з усяго сэрца благаслаўляю і даручаю чулай апецы Марыі, Маці міласэрнасці. Падпісаў ваш біскуп Уладзімір. Вызнаем нашу веру. Веру ў адзінага Бога, Айца ўсемагутнага, стварыцеля неба і зямлі, усяго бачнага і нябачнага, і ў адзінага Пана Езуса Хрыста, Сына Божага адзінароднага, Зайца народжанага перад усімі вякамі, Бога ад Бога, святло ад святла, Бога сапраўднага ад Бога сапраўднага, народжанага нестворанага, адзінасутнага Айцу, праз якога ўсё сталася. Ён дзеля нас, людзей, і дзеля нашага збаўлення зышоў з неба і ўцелавіўся ад Духа Святога з Дзевы Марыі і стаўся чалавекам. Укрыжаваны таксама за нас пры Понскім Пілаце, быў замучаны і пахаваны. На трэці дзень уваскрос паводле Пісання і зышоў на неба, сядзіць праваруч Айца,
і зноў прыйдзе ў хвале судзіць жывых і памерлых, і яго валадарству не будзе канца. Веру ў Духа Святога, Пана і Жыватворцу, які з Айца і Сына паходзіць, якому разам з Айцом і Сынам належыць пакланенне і хвала, які прамаўляў праз прарокаў. Веру ў адзіны святы каталіцкі і апостальскі касцёл, вызнаю адзіны хрост для адпушчэння грахоў і чакаю ўваскрашэння памерлых і жыцця вечнага у будучым свеце. Амен. На пачатку Вялікага посту, часу пакаяння і ласкі, узнясём да міласэрнага Бога пакорныя просьбы. Молімся за святы касцёл, каб ён абвяшчаў сучаснаму свету патрэбу пакаяння і навяртання. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за нашу айчыну, якой пагражае занядбанне хрысціянскіх звычаяў, каб Бог дапамог ёй перамагаць зло і трывала стаяць на падмурку хрысціянскай веры. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за тых, каго апанавалі спакусы, каб яны з дапамогаю аскезы і малітвы змаглі іх перамагчы. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за памерлых, каб яны цешыліся ў небе перамогай Хрыста над смерцю, грахом і д'яблам. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся ў інтэнцыі сённяшняй святой імшы за памерлага Юзафа Сасноўскага ў другую гадавіну і Валерыя Сасноўскага, каб добры Бог прыняў іх у сваё валадарства. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за нас саміх, каб з дапамогай Божай ласкі мы распачалі рашучую барацьбу з грахом. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Божа, выслухай нашыя просьбы і спашлі нам ласку, патрэбную да добрага перажывання часу Вялікага посту. Праз Хрыста, Пана нашага. Амен. Бо так полюбив світ Бог, що дав Сина одинародного, каб кожний, хто вірить у Його, не згинув, але мів життя в віках. Життя, каб мів вічне, життя, каб мів вічне, життя, каб мів вічне, життя, каб мів вічне. Бо так полюбив світ Бог, що дав Сина одинародного, каб кожний, хто вірить у Його, не згинув, але мів життя в віках. Життя, каб мів вічне, життя, каб мів вічне, життя, каб мів вічне, життя, каб мів вічне. Моліться, брати і сестри, каб мою і вашу ахвяру прийняв Бог, Отець Усемогутний. Нехай Пан Бог прийме ахвяру з рук Твоїх На прославлення і хвалу ім'я Свого, а так само на користь нам і всьому костьолу святому. Пане наш Боже, учені просим, каб ми належним чином складали Тобі ахвяру, якою розпочинаємо подрихтовку до святкування Великодної таємниці. Праз Христа Пана нашого. Амен. Пана з вами. І з Духом Твоїм Угору серце. узносим їх до Пана. Подякуємо Пану Богу нашому. Годно гэта і справедливо. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збаўленна.
каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку, Пане святы Ойча, усемагутны вечны Божа, праз Хрыста Пана нашага. Ён праз 40-дзённы пост у пустыні сваім прыкладам асвяціў час пакаяння. Ён зрабіў дарэмнымі ўсе подступы злога духа і навучыў нас перамагаць грэшныя спакусы, каб мы з чыстым сэрцам адзначалі велікодныя святы і ўрэшце дасягнулі вечнай Пасхі. Таму з анёламі і ўсімі святымі мы праслаўляем Цябе разам з імі, усклікаючы. Святый, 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 Пан Бог усемогутный, небо и земля, полные хвалы Твоей, Хосанна на вышинях, благословленный той, кто приходит у имя Пана, Хосанна на вышинях. Сапраўды, Божа, Ты святы, крыніца усялякай святасці, таму у єднасці з усім касцёлам у першы дзень тыдня, калі Езус Христос уваскрос і спаслаў на апостолаў Духа Святога, праз Хрыста просім Цябе, усемагутны Божа. Асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Хрыста. Ён, калі дабравольна выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і падзяку Табе складаючы, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры ўзяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Вызнаем Твое воскресенье и чакаем Твоего прыйсця ў хвале. Успамінаючы смерць з мёртвых паўстання Твайго Сына, ахвяруем Табе, Пане, хлеб жыцця і келіх збаўлення. Дзякуючы, што ўчыніў нас годнымі стаяць перад Табой і служыць Табе, пакорна молім Цябе, каб усіх нас, прымаючых цела і кроў Хрыста, Дух Святы сабраў у адно. Памятай, Пане, пра касцёл Твой рассеяны па ўсім свеце, удасканал яго ў любові разам з папам нашым Львом, біскупам нашым Уладзімірам і ўсім духавенствам. Памятай таксама пра братоў і сясцёр нашых, якія паснулі ў надзеі на ўваскрашэнне, пра Юзафа і Валерыя, пра ўсіх, хто ў Тваёй ласцы адышоў з гэтага свету, і дазволім убачыць святло аблічча Твайго. Просім Цябе, змілуйся над усімі намі, каб мы заслужылі ўдзел у жыцці вечным у еднасці з Найсвяцейшай Багародзіцай Паннай Марыяй, са святым Юзафам, яе абраннікам, са святымі апосталамі і ўсімі святымі, якія спрадвеку падабаліся Табе, каб з імі і мы хвалілі і праслаўлялі Цябе праз Сына Твайго Езуса Хрыста. Праз Хрыста, з Христом і ў Христе, Табе, Боже Ойче всемогутний, у єдності Духа Святого, уся пошана і хвала, праз усе веки вечные. Амен. Просім Айца Небеснага, каб адпусціў нам грахі і захаваў нас ад злога. Ойче наш, который есть у небе, святися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земли. Хлеба нашего штоденного дай нам сёння,
и отпусти нам провины наши, яки мы отпускаем виноватым нашим, и не уводь нас у спокусу, але збаў нас от злога. Просим Тебе, Пане, збаў нас от усяго злога, дай ласкава супакою дні нашыя, дапамажы нам у міласэрнасці Тваёй, каб мы былі заўсёды вольныя ад граху і захаваныя ад усялякага неспакою, чакалі спаўнення шчаслівай надзеі прыйсця збаўцы нашага Езуса Христа. Бо Твое владарство и моц и хвала навеки. Пане Езу Христа, Ты сказаў апосталам Тваім: супакой пакідаю вам, супакой мой даю вам. Просим, не зважай на грахі наши, але на веру касцёла Твайго, і будь ласкавы згодна з Твоей воляй дарыць яго супакоем і еднасцю, які жывеш і валадарыш на векі вечныя. Amen. Супакой Пана няхай заўсёды будзе з вами. И с Духом Твоим. Перадайце ближнему знак супакою. Баранку Божий, який береш на себе грехи свету, змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грехи свету, змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грехи свету, одари нас упокоем. Вось баранак Божий, вось той, хто бярэ на сябе грахі свету, благословленыя, пакліканыя на вячэру яго. Пане, я не варты, каб ты ўвайшоў да мяне, але скажы толькі слова, і будзе аздароўлена душа моя. О, душа Христова, святи мяне, тело Христова захавай мяне, кроў Христова напои мяне, о, вода з боку Христова обмый мяне, мука Христова умацуй мяне, о, добрый Езу, почуй мяне, у своих ранах укрый мяне, не дозволь мне Тебе покинуть. От ворога злого борони мяне, у годину смерти поклич мяне, и дозволь да Тебе прийти, каб со святыми хвалить Тебе. На веки вечные, амен, на веки вечные, амен. О, Господи мой, стою пред Тобой, Ты молитву прими, мой голос почуй, от згуби ратуй, и надею пошли. О, Господи мой, стою пред
пошли. О Господи мой, стою пред Тобой, Ты молитву прими, мой голос почуй, от згуби ратуй и надею пошли. Молимся. Подмацованные хлебом небесным, яки живить веру, повеличивая надею и узмацняя любовь, просим Тебе, Пане, каб навучил нас прагнуть Езуса Христа, хлеба живого и правдивого, и жить кожным словом, что с Твоих устнов выходить, праз Христа Пана нашего. Амен. Пан з вами. И с Духом Твоим. Нехай благословить вас Бог Усемогутный, Отец и Сын, и Дух Святый. Амен. Идите в спокое Христа. Дякуем, Пане Боже. Дякуем Тебе, Христе, славим мы Тебе, Божа, бо праз крижах вяру Ты свет грешный збавил, бо праз крижах вяру Ты свет грешный збавил. Дякуем Тебе, Христе, славим мы Тебе, Божа, бо праз крижах вяру Ты свет грешный збавил, бо праз крижах вяру Ты свет грешный збавил. Ангел Панський звістував Панні Марії і зачала от Духа Святого. Вітай, Марія, повная ласки, Пан з тобою, благословленная ты меж женщинами, и благословленный плод улонья Твоего, Иисус. Святая Мария, Мати Божия, молись за нас грешных, теперь у хвилину смерти нашей. Амен. Вось я, слуга Панская, нехай мне станется поводле Твоего слова. Вітай, Марія, повная ласки, Пан с тобою, благословленная ты меж женщинами, и благословленный плод улонья Твоего, Иисус. Святая Мария, Мати Божия, молись за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Амен. А Слово сталося телом и поселилось меж нами. Вітай, Марія, повная ласки, Пан с тобою, благословленная ты меж женщинами, и благословленный плод улонья Твоего, Иисус. Святая Мария, Мати Божия, молись за нас грешных, теперь у хвилину смерти нашей. Амен. Вечный odpoczynek дай им, Пане, а святло вечное